краіне не стае амаль 216 тысяч працаўнікоў. Гэткую лічбу вакансіяў падае на сваім сайце служба занятасці. Найбольшы кадравы голад у сталіцы, там шукаюць амаль 60 тысяч работнікаў. У Мінскай вобласці колькасць вакансіяў перавышае 35 тысяч. На другім месцы Берасцейская вобласць, дзе не стае амаль 27 тысяч працоўных, і на трэцім Гарадзеншчына. На працу шукаюць каля 25 тысяч чалавек. Найменей вакансіяў размешчана ў Магілёўскай вобласці, патрабуецца 21,5 тысяча працаўнікоў. Пад маладзечнаму дзіцячым аздараўляльным лагеры адбыўся пажар у спальным корпусе. На шчасце, ахвяраў няма, але праз атручэнне прадуктамі гарэння пацярпелі 3 асобы з ліку персаналу гэтай установы. Іх шпіталізавалі. Агулам падчас надзвычайнага здарэння эвакуявалі 132 асобы, сярод якіх 120 гэта дзеці. На месцы пажару працавалі 5 адзінак тэхнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Прычына здарэння высвятляецца. Як мінімум 82 асобы загінулі, сярод якіх 28 дзяцей з летняга лагеру «Містык». Такія наступствы разбуральнай паводкі, што абрынулася на амерыканскі штат Тэхас. У мяне была магчымасць наведаць лагер «Містык» і на ўласныя вочы ўбачыць, што там адбылося, а таксама ўсё, што адбывалася пазней пасля гэтага. І было проста жахліва бачыць, праз што прайшлі гэтыя малыя дзеці. І мы будзем на 100% адданыя пошуку кожнага з дзяцей, якія былі ў лагеры «Містык», а таксама ўсіх астатніх на ўсім рэчышчы ракі, каб пераканацца, што іх вернуць. Яшчэ больш за 4 дзясяткі асобаў лічацца зніклымі без вестак. Загінулыя і зніклыя дзеці і дзяўчынкі адпачывалі ў летнім хрысціянскім лагеры недалёк ад гораду Кервел на беразе ракі Гуадэлупа, якая нечакана выйшла з берагоў пасля магутнай залевы. Як сцвярджаюць мясцовыя ўлады, ўзровень вады ў рацэ рэзка падняўся менш, чым за гадзіну. У выніку стыхія знесла аўтамабілі і невялікія дамкі лецішча, у якіх людзі бавілі час, адзначаючы Дзень незалежнасці США. Дональд Трамп ужо назваў гэтыя трагічныя падзеі шакуючымі і жахлівымі, а Белы дом вылучыў Тэхасу дадатковую дапамогу. Ілон Маск цалкам зляцеў з катушак. Гэтак прэзідэнт Дональд Трамп пракаментаваў ідэю мільярдэра Ілона Маска стварыць у ЗША трэцюю палітычную партыю. На думку Трампа, за апошнія 5 тыдняў Маск ператварыўся ў катастрофу на чыгунцы. Амерыканскі прэзідэнт лічыць, што такія партыі ніколі не дасягалі поспеху ў ЗША, а яе з'яўленне створыць у краіне, цытата, «поўны і татальны хаос». Трамп заявіў, што новая партыя толькі дадасць блытаніны ў двухпартыйную сістэму. Ідэя стварыць партыю Амерыкі, так яе папярэдне назваў Ілон Маск, з'явілася ў мільярдэра пасля сваркі з амерыканскім прэзідэнтам некалькі тыдняў таму. У турэцкім раёне Мінаўгат леў на мянушку Зеўс збег з парку жывёлінаў і напаў на мясцовага жыхара. Драпежнік нанёс мужчыну сур'ёзнае раненне, яго тэрмінова даставілі ў шпіталь. Пра здарэнне паведамілі ў паліцыю, якая неадкладна распачала пошукавую аперацыю. Апошні раз льва бачылі каля гатэляў у раёне Ілыджа і Кумкей. Жыхары найбліжэйшых кварталаў папярэджаныя пра небяспеку. Драпежніка шукаюць пры дапамозе дронаў. У порце Усть-Луга, што ў Ленінградскай вобласці Расіі, пры запампоўванні аміяку на танкеры «Эко-Візерт» прагучала некалькі выбухаў. Міністэрства транспарту краіны паведаміла, што ў выніку адбыўся нязначны выцек вадкага аміяку. Паводле крыніцы тэлеграм-каналу МНС, 2 выбухі прагучалі ў раёне машыннага аддзялення з інтэрвалам 10 хвілінаў. У выніку корпус судна атрымаў прабоіны, праз якія пачала зацякаць вада, і танкер нахіліўся на левы борт. 23 чальцы экіпажу пры гэтым не пацярпелі, іх паспяхова эвакуявалі і даставілі ў порт. Паводле губернатара Ленінградскай вобласці Александра Драздзенкі, пагрозаў здароўю і жыццю ад выцечкі аміяку няма. Гэтаксама адсутнічае негатыўнае ўздзеянне на наваколле. Танкер «Эко-Візерт» ходзіць пад сцягам Маршалавых астравоў і прыбыў у расійскі порт з Бельгіі. З сённяшняга дня Польша на месяц вяртае кантроль на межах з Нямеччынай і Літвой. Памежная ахова будзе выбарачна правяраць тых, хто ўязджае ў краіну. Дапамагаць ім у гэтым будуць вайскоўцы з тэрытарыяльных войскаў і жандармерыі.
На мяжы з Літвой вызначаныя 3 пункты, дзе будзе ажыццяўляцца правяранне дакументаў, 2 з іх на аўтадарогах і 1 чыгуначны. З Нямецчынай на рэгулярнай аснове будуць кантраляваць 16 пунктаў пропуску. Гэткая захада уведзеная для супрадзення нелегальнай міграцыі. Тым часам беларусам, якія хочуць уладкавацца на працу ў Польшы, стала цяжэй гэта зрабіць. Больш за месяц дзее новы польскі закон, паводле якога ў замежніка ёсць толькі 2, а не 3 месяцы, каб прыступіць да працы пасля атрымання адпаведнага дазволу. Гэтага часу беларусам не хапае нават на атрыманне візы. Запісу на падачу дакументаў на польскую візу ў Менску цяпер даводзіцца чакаць 4 месяцы і даўжэй. Нават праз памагатараў і за немалыя грошы. Калі за доўгага чакання візы трапіць на працу ў Польшу ў 2-месячны тэрмін не ўдалося, юрыстка ў іміграцыйным праве Дар'я Грышановіч раіць наступнае. На маёй практыцы да 1 чэрвеня гэта працавала, і іншаземцам не анулявалі дазволу, пакуль яны чакалі візу. Аднак трэба адзначыць, што гэта была воля польскага дзяржаўнага органу, а не яго абавязанне, таму гарантаваць такі вынік нельга. Ці будзе гэта працаваць па-ранейшаму з увядзеннем новых правілаў, пакуль невядома, і будзе ясна ў найбліжэйшыя месяцы. У выпадку анулявання дазволу неабходна звяртацца за паўторным яго атрыманнем. Працадаўца павінен паінфармаваць ваяводу, што замежнік не пачаў працаваць, і разам з тым папрасіць яго не ануляваць дазволу на працу. Акрамя таго, юрыстка раіць запісвацца на візу загадзя. У матчы беларускай першай лігі адбылася масавая бойка. Гульцы клубаў Менск-2 і Баранавіча пабіліся ўжо пасля фінальнага свістку. Дакладнай прычыны, чаму так адбылося, не паведамляюць. Як гэта было, глядзім у наступным відэа. А вот и начинается массовая драка. Натурально пнули кого-то из Барановича. Я это увидел своими глазами. Я думаю, что это будет обязано быть разбирательство комитета АБФ по этому моменту. Настоящая драка прямо сейчас. На сёння ў Беларусі абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі. Сіноптыкі прагназуюць навальніцы на большай частцы тэрыторыі краіны. Пры навальніцах месцамі могуць быць моцныя залевы, град і шквалісты вецер парывамі 15-20 метраў на секунду. У асобных раёнах парывы будуць да 21-24 метраў на секунду. У дзённы час тэмпература паветра дасягне плюс 34 градусаў, па поўдні краіны да плюс 35. Міністэрства надзвычайных сітуацыяў папярэдзіла, што анамальнае надвор'е можа прывесці да пашкоджання ў лініяў сувязі і электраперадачаў. І ўрэшце добрыя навіны. У Магілёве мясцовыя ратавальнікі дасталі з пасткі кацяня. Пра здарэнне паведамілі жыхары на вуліцы Піянерскай. Жывёліна жаласна мяўкала ў металічным слупе. Падчас выратавальнай аперацыі за дзеяннямі ратавальніка уважліва сачыла і маці пухнатага, далей без каментара. Больш поўная інфармацыйная карціна дня ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат. Заклікаю вас падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату і да актыўнасці пад гэтым выданнем у Ютубе. Але не забывайцеся на лічбавую бяспеку, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатом.